Добрый день! Мяне зовут Сидорова София. Я вучаніца 2 Б класса Молодечанской средней школы номер 1. Имя Янки Купалы. Добрая новина, Василь Витка. Толькі яна переступила порог, як усе пачулі. Мяне Любовь Миколаевна поцеловала. Гэта было больше навіной, чым 5. І так узрушила дзяўчынку, што ў хаце гаворка ішла толькі пра гэтую падзею. Сталі вядомыя нават падрабязнасці, як усё адбылося. Я схілілася над шыткам і пісала, а яна ціхенька падышла і дакранулася да маёй галавы губамі. А можа, рукою? Не, губами. Яна добрая, Любовь Миколаевна. А калі ставіць табе тройкі? Юля сумелася. І тады добрая, сказала яна з нечаканай радасцю, упершыню зразумеўшы, што добры чалавек заўсёды справядлівы. Ландыш, Михась Познякоў. У гаі гаёчку, у кропельках расы, белые звоночки величной красы, позіркам святлістым на мяне глядзяць, тихо, урачыста, водарам звеняць. Я прошу вас, дети, ландыш, не глупейте, прыгажосць на свете вечно беражыце.